Дэпутаты палічылі, што кіраўнік краіны разбурыў інстытут гаранта нацыянальнага адзінства. У сувязі з гэтым парламент прагаласаваў за імпічмент прэзідэнту. Гэта ў Албаніі. Што ж сёння адбылося ў нашай краіне, распавядзем у аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Жорсткая рэзалюцыя Еўрапарламенту адносна Беларусі. Санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі і падтрыманне беларусаў. Еўразвяз падтрымлівае вас і будзе працягваць наўпроствае падтрыманне вашай барацьбы за выбар уласнага лёсу. Аднавіўся суд над Степаном Латыповым. Находились рядом с ним двое милиционеров, охрана с наручниками. Был с каждой стороны наручниками к ним прикован. Паслугі віртуальныя, доходы рэальныя. Каму прынясуць прыбытак беларускія айцішнікі? Калі гэтыя людзі з'язджаюць, то значыць, яны ўжо з'яўляюцца не супрацоўнікамі беларускай IT-кампаніі, а супрацоўнікамі замежнай IT-кампаніі. Еўрапейскі парламент прыняў жорсткую рэзалюцыю аб Беларусі. Акрамя палітычных заяваў, у ёй вядзецца і пра эканамічныя санкцыі супраць галоўных галінаў беларускай эканомікі, нафтаперапрацоўчай, калійнай і дрэваперапрацоўчай, а таксама адключэнне плацёжнай банкаўскай сістэмы SWIFT. А яшчэ адхіленне Беларусі ад удзелу ў міжнародных спартовых імпрэзах. Значная частка рэзалюцыі прысвечаная падтрыманню беларускага народу. Падрабязней Ярослаў Сцешак. Еўразвяз ужо мае агульную пазіцыю ў пытанні Беларусі, з якой старшыня Рады Еўразвязу паедзе на заўтрашні саміт Вялікай сямёркі ў брытанскі Корнуолл. І гэта жорсткая пазіцыя. Лідары еўразвязу хутка адрэагавалі на дзеянні ўладаў Беларусі з сілавым прымусам да пасадкі пасажырскага рэйсу. Гэта была атака на дэмакратыю, на прэсу і свабоду слова, але таксама і на бяспеку грамадзянскай авіяцыі. Гаворка пра самае балючае для еўразвязу парушэнне правоў чалавека. 23 траўня спецслужбы і вайсковая авіяцыя Беларусі пагрозамі прымусілі сесці ў Менску рэйс Афіны-Вільня. Толькі для таго, каб арыштаваць апазіцыйнага блогера Романа Пратасевіча і ягоную сяброўку Софью Сапегу. Я хочу сказаць Роману Пратасевічу і ўсім палітвязням. Еўрапейскі звяз не спыніцца, пакуль вы не будзеце на волі. Другі месседж для спадара Лукашэнкі. Роман Пратасевіч павінен быць вызвалены неадкладна. Да гэтага моманту вы нясеце поўную адказнасць за ягонае фізічнае і псіхічнае здароўе. І трэці месседж для беларускага народу, асабліва для тых, хто змагаецца за дэмакратыю, за свабоду слова і свабоду медыяў. Еўразвяз падтрымлівае вас і будзе працягваць наўпроствае падтрыманне вашай барацьбы за выбар уласнага лёсу. Аднак сённяшняя рэзалюцыя Еўрапарламенту аб Беларусі насамрэч увойдзе ў гісторыю. Заканадаўчы орган заклікаў Еўразвяз тэрмінова пакараць датычных да паветранага пірацтва і прымусовая пасадка рэйсу Ryanair, названая актам дзяржаўнага тэрарызму. Санкцыі будуць пашыраныя. Еўрапарламент заклікае забараніць імпарт з Беларусі нафтапрадуктаў, калійных угнаенняў, металу і прадукцыі дрэваапрацоўкі. Таксама будзе ўзмоцненая барацьба з дзяржаўнай кантрабандай цыгарэтаў, якая стала істотнай крыніцай фінансавання рэжыму Лукашэнкі. Дагэтуль нашыя санкцыі звычайна ўжываліся індывідуальна, закранаючы фізічных і юрыдычных асобаў, але не ўсю эканоміку Беларусі. Гэтым разам Рада Еўразвязу запатрабавала ўвесці адрасныя эканамічныя санкцыі. Пракуроры, суддзі і сілавікі, датычныя да рэпрэсіяў, трапяць у чорны спіс. Гэтаксама, як і працаўнікі дзяржаўнай прапаганды, адказныя за дэзінфармацыю. Асобна ўзгадваецца кіраўнік тэлеканалу ОНТ Марат Маркаў, які вёў тэлевізійны допыт Романа Пратасевіча. Рэзалюцыя заклікае адхіліць Беларусь ад міжнародных спартовых мерапрыемстваў, як еўрапейскіх, так і сусветных, у тым ліку ад Алімпіяды ў Токіа. Дэпутаты Еўрапарламенту запатрабавалі ад еўрапейскага футбольнага Саюзу УЕФА пазбавіць дзяржаўнае тэлебачанне Беларусі права на трансляцыю футбольнага чэмпіянату Еўропы і перадаць гэтае права бясплатна Белсату, як незалежнаму і некамерцыйнаму тэлеканалу. Ярослаў Сцешак, Белсат.
Распачаўся трохдзённы візіт Святланы Ціханаўскай у Нямецчыну. Пра вынікі сустрэчаў першага дня ды планы на наступныя дні нам распавядзе Аліна Коўшык, якая цяпер знаходзіцца ў Берліне. Аліна, прывітанне. Наколькі плённым быў сённяшні дзень для каманды Ціханаўскай і якую ўвагу ў Нямецчыне надаюць беларускаму пытанню? Пакуль пра плённасць гэтага дня казаць рана, візіт толькі распачаўся. Сёння ён быў насычаны закрытымі сустрэчамі з прадстаўнікамі вядучых нямецкіх партый, а таксама прадстаўнікамі камісіі па міжнародных справах Бундестага. Заўтра будзе таксама працяг палітычнай праграмы і, як мы бачым, у Нямецчыне ўсё памятаюць пра Беларусь. Шмат увагі надаюцца медыям. Святлана Ціханаўская дае вельмі шмат інтэрв'ю, нямецкія газеты пішуць развароты пра Беларусь. І дзякуючы таксама беларускай дыяспоры ў Нямецчыне, якая вельмі гучна заяўляе і шмат лаб'юе узняццё інтарэсу да нашай краіны менавіта ў нямецкіх медыях. Заўтра мы будзем сачыць за падзеямі ў Берліне, і адной з ключавых падзеяў будзе, безумоўна, прэм'ера фільма пра беларускія пратэсты, фільма Сергея Палуяна. Гэта дакументальны фільм, які называецца «Кураж» альбо «Смеласць». Гэта адбудзецца ў рамках фестываля Берлінале. Заўтра мы там будзем, паразмаўляем з акторамі. А Святлана Ціханаўская першую палову свайго дня будзе размаўляць з палітыкамі. Што важна і што робіць каманда Святланы Ціханаўскай, гэта прасоўвае павестку і спрабуе лабіяваць санкцыі, што не так проста ў Нямецчыны, якая мае досыць, скажем, цёплыя стасункі з Масквой. І мы ведаем, што трэці пакет санкцыяў быў менавіта аслаблены дзякуючы лобінгу менавіта Нямецчыны і Латвіі. Таму цяпер каманда Святланы Ціханаўскай працуе над тым, каб пераканаць нямецкіх палітыкаў падтрымаць санкцыі і быць вельмі рашучымі. Бо, як кажуць усе нямецкія палітыкі, прынамсі публічна, Беларусь перастала быць справай правоў чалавека ў гэтай краіне. Цяпер Беларусь – гэта справа міжнароднай бяспекі. Аліна, дзякуем табе за гэты вычарпальны расповед. А мы вяртаемся да падзеяў у нашай краіне, дзе ўлады жорстка помсцяць апанентам. Разграмілі кватэру былога пракурора Яўгена Бабака, які звольніўся летась у жніўні на знак пратэсту. Самога экс-пракурора затрымалі. А пра тое, што адбываецца сёння ў судах, распавядзе Ірына Дарафейчук. Сцяпана Латыпова суддзя Александр Воўк накіраваў на судова-псіхіятрычную экспертызу. Такі вынік сённяшняга паседжання ў судзе Савецкага району Менску. Находились рядом с ним двое милиционеров, охрана с наручниками. Был с каждой стороны наручниками к ним прикован. И еще находился один старший. Такія захады прынялі пасля таго, як падчас мінулага паседжання Сцяпан Латыпаў спрабаваў парэзаць сабе горла. Мужчына заявіў тады, што яго змушаюць да хлуслівых прызнанняў, пагражаючы рэпрэсіямі для сваякоў і суседзяў. Считаю, что он наш герой, потому что мало того, что он охранял мурал, собирал, во-первых, собирал подписи за одного из кандидатов, не нынешнего, не президента. То есть я считаю, что у него высокая гражданская позиция, и таких людей надо ценить, а не держать под наручниками в клетке. Сярод 1,5 десятка асобаў, якія трапілі на сённяшняе паседжанне, былі першы сакратар амбасады Швецыі Конрад Рычардсон і намесніца кіраўніка прадстаўніцтва еўразвязу ў Беларусі Эвеліна Шульц. Бацька палітвязня Сергей Латыпаў адзначае, што еўрачыноўнікі манітораць сітуацыю з палітвязнямі. Эту информацию довести до общественности европейской и соответствующих институтов европейских, которые принимают те или иные решения в отношении Беларуси.
А ціск на палітвязняў працягваецца. Стала вядома, што Владзіміра Цурпанова, якому раней змянілі меру пакарання з хіміі на калонію, змясцілі ў карцар магілёўскай турмы нумар 4. 4 палітвязняў, што былі валанцёрамі штабу Віктара Бабарыкі, пакаралі 5гадовым зняволеннем у калоніі ўзмоцненага рэжыму. Суддзя Святлана Бандарэнка за набыццё лазерных указак прызнала іх вінаватымі ў падрыхтоўцы да масавых беспарадкаў і ў навучанні ці іншай падрыхтоўцы асобаў да ўдзелу ў масавых беспарадках. Мы не пакінем наших дзяцей у бядзе і будзем змагацца за іх вызваленне. Сіла ў праўдзе, а яна рана ці пазней яна пераможа. Я ў гэтым упэўнена. У гэты момант трэба трымацца ўсім разам, падтрымліваць адзін аднаго, і все абавязкова атрымаецца. У справе студэнтаў, якую таксама мелі разглядаць сёння, перапынак працягнулі да 17 чэрвеня, патлумачыўшы тым, што некаторыя з фігурантаў застаюцца на каранціне праз каронавірус у камерах. Сённяшняе паседжанне наведвалі амбасадары Францыі і Румыніі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Літва пачала будаваць намётавае мястэчка для нелегальных мігрантаў, якія трапляюць з тэрыторыі Беларусі. У ім плануецца змясціць каля 350 чалавек. Толькі за гэты тыдзень літоўскія памежнікі затрымалі некалькі групаў, агулам каля 3 дзясяткаў чалавек, якія незаконна трапілі на тэрыторыю Літвы. Маштабы нелегальнай міграцыі з Беларусі ў Літву ў параўнанні з мінулым годам выраслі ўдвая. Трапіць на тэрыторыю суседняй дзяржавы імкнуцца пераважна грамадзяне Іраку ды Шры-Ланкі. Літоўскі бок вінаваціць афіцыйны Менск у спрыянні росту плыні нелегалаў і называе гэта гібрыднай вайной супраць Літвы. У траўні служба аховы літоўскай мяжы зняла на відэа, як беларускія памежнікі хавалі сляды нелегалаў. Для праграмістаў 1000 бясплатных візаў штомесяц, а таксама прыбытковая праца. Такія ўмовы для беларускіх айцішнікаў ствараюць на захадзе. Ахвотных пакінуць Беларусь становіцца ўсё больш. Экспарт айці-паслуг прыносіў у беларускі бюджэт мільярды долараў. Куды перацякаюць грошы і з'язджаюць нашы адмыслоўцы, высвятляў Александр Папко. З верасня да траўня Польшча выдала звыш 10 тысяч візаў праграмістам ды іхным сем'ям, ахвочым з'ехаць з Беларусі. Часам рэлакуюцца нават цэлымі фірмамі. 125 фирм, które już relokowało się. 125 фірмам польскае агенцтва інвестыцыяў і гандлю дапамагло ў рэлакацыі. Іхны патэнцыял гэта 1700 працаўнікоў, а таксама 60 мільёнаў еўра ў вырабленых прадуктаў. Польскае агенцтва інвестыцыі і гандлю на гэты момант дапамагае яшчэ больш як 40 фірмам з праектамі на суму 60 мільёнаў еўра. Праграму дапамогі ў рэлакацыі Poland Business Harbor польскі ўрад запусціў у верасні. Паводле яе праграмісты і іх родныя могуць бясплатна атрымаць візу ды магчымасць знайсці працу, не звяртаючыся па дазвол. Паводле парталу DevBuy са жніўня з Беларусі з'ехалі больш за 10 тысяч праграмістаў. Палова абрала Польшу. Популярнымі кірункамі сталіся таксама Украина и Литва. Компании очень сильно помогают с тем, чтобы освоиться людям здесь. То есть нанимают каких-то консультантов, помогают с оформлением документов здесь, там, с пропиской, с получением вида на жительство и так далее. Вот. Но все-таки самую большую роль, наверное, играет именно там сообщество белорусов здесь. То есть проще всего получить информацию в детских садах, школах. IT-адмыслоўцаў са шматгадовым досведам працы да ад'езду падштурхнулі рэпрэсіі з боку ўладаў. Адкрыты ліст супраць фальсіфікацыі выбараў у жніўні 2020-го падпісалі 2500 менеджераў, інвестараў і распрацоўнікаў. Сілавікі ўчынілі ператрусы ў офісах Яндекс і Google, ды распачалі крымінальную справу супраць кіраўнікоў кампаніі PandaDoc. А ў траўні гэтага году заблакавалі найбуйнейшы партал навінаў Тутбай. Летась праз экспарт камп'ютарных паслугаў Беларусь зарабіла $2,5 мільярды, больш, чым з экспарту малака і толькі на траціну менш, чым ад продажу нафтапрадуктаў і калію. Амаль палову сваіх прадуктаў беларускія IT-адмыслоўцы прадаюць у адну краіну – ЗША. IT-сектор – гэта аазіс развіцця ў стагнацыйнай эканоміцы Беларусі. Летась яго прадукцыя вырасла на 7%. Інфармацыя і сувязь сталася трэцім секторам паводле ўнёску ў валавы ўнутраны прадукт пасля прамысловасці і гандлю, ды абагнала сельскую гаспадарку. За 10 гадоў колькасць адмыслоўцаў у IT-сферы павялічылася амаль удвая і дасягнула 134 тысяч асобаў. Калі гэтыя людзі з'язджаюць, то значыць яны ўжо з'яўляюцца не супрацоўнікамі беларускай IT-кампаніі, а супрацоўнікамі замежнай IT-кампаніі ці нейкімі вольна наёмнымі працоўнымі. І
калі вось у мінулыя апошнія гады быў значны вельмі рост, то зараз я б сказаў рост ці то зусім невялікі, ці можа нават усё застаецца як і было раней, то бок без росту. Кадровые страты пополнятся молодыми программистами, але сектор откотится на 10 годов назад, прогнозуе наш другі суразмоўца Сергей. Заходнія партнеры будуць успрымаць Беларусь толькі як рэзервуар працоўных рук. Яны не захочуць звязваць шматгадовыя праекты з фірмаю з рызыкоўнай краіны. Пазітыўны досвед рэлакацыі беларускіх IT-адмыслоўцаў Варшава плануе выкарыстоўваць і для таго, каб прыцягнуць фірмы з іншыя сферы. Александр Попко, Надзея Бельская, Белсат. 50% дарослага насельніцтва Еўразвязу атрымалі як мінімум одну дозу вакцыны, а 100 мільёнаў чалавек цалкам вакцынаваныя. Пра гэта напярэдадні саміту Вялікай Сямёркі паведаміла кіраўніца Еўракамісіі. Масавая вакцынацыя ад COVID-19 на тэрыторыі Еўразвязу стартавала напрыканцы мінулага года. Урзуля фон дер Ляйен падкрэсліла, што для перамогі над каронавірусам трэба прышчапіць 70% насельніцтва Еўропы. Краіны еўразоны закупілі дастатковую колькасць дозаў прышчэпак. І хопіць, каб вакцынаваць кожнага ў Еўропе і нават падтрымаць суседнія краіны і партнёраў на ўсім свеце. У Белсату трайная радасць. Мы атрымалі ўжо 3-й срэбны гузік ад YouTube. Срэбную таблічку з лагатыпам сервісу за 100 000 падпісантаў цяпер маюць каналы Белсат News, Вот так і Белсат Live. Да чаго цяпер будзем імкнуцца, распавядзе Алесь Баразенка. 3 срэбраныя гузікі YouTube. 2 гады таму наш канал Белсат News стаў першым беларускамоўным каналам на YouTube, які атрымаў срэбраны гузік. А цяпер застаецца самым папулярным з беларускамоўных з амаль паловую мільёна падпісантаў. Пазней свой срэбраны гузік атрымаў наш расейскамоўны канал Вот так TV з актуальнымі 300 000 падпісантаў. І вось чарговая адзнака. Мы атрымалі наш срэбраны гузік для канала Белсат Live. Гэта канал, які распавядае пра проста чалавечай гісторыі, спорт і гумар на беларускай мове і, канечне, без цэнзуры. Гэта наш 3-й срэбраны гузік. YouTube уручае кожнаму каналу, які дасягнуў 100 000 падпісчыкаў. Агульная колькасць падпісантаў нашых YouTube-каналаў перакрочыла лічбу 1 мільён, а ў колькасці праглядаў за травень у топ-30 беларускіх інфармацыйных каналаў трапілі адразу 4 белсатаўскія. Калі казаць пра белсатаўскі YouTube, то ён прадстаўлены 10 каналамі. Сярод 2 з іх гэта новыя нашы каналы, гэта Белсат Док і Белсат Нау. А які кантэнт цікавіць менчукоў? Навіны больш за ўсё гляджу, каб быць у курсе всех того, што зараз адбываецца в Беларусі. Мне падабаецца розныя интервью с цікавымі людзьмі, например, с Шалами. Только аналитика интересна на самом деле сейчас, потому что читаешь какие-то... Сейчас очень мало, вот реально все поуезжали, все как-то совсем грустно и печально, и нету какого-то трезвого взгляда на все то, что происходит. Если честно, в принципе, контент очень хороший. Ничего, наверное, менять и не надо. Наперадзе ў Белсату новыя праекты і гарызонты, сярод якіх, напрыклад, залаты гузік YouTube, які канал атрымлівае пасля дасягнення 1 мільёну падпісчыкаў. Алесь Баразенка, Белсат. Усе гэтыя дасягненні немагчымыя былі без вас, нашых гледачоў. Таму шчыра дзякуем за давер і падтрыманне. А гэтыя ўзнагароды ў тым ліку і для вас. Ёсць сёння навіны і для дзяржаўнага тэлеканалу «Беларусь-24». Яго забаранілі да паказу ва ўкраіне, бо ў эфіры выявілі забаронены ў краіне аўдыёвізуальныя творы. Заклікаю гаспадарства надалей глядзець Белсат. Цяпер будзе лета ў аб'ектыве. На гэтым развітваюся. З вами была Вольга Старасціна. Прыемнага вам вечара.